Калі яшчэ эти кавалкі Савецкага Саюза будуць ядернымі, калі б Беларусь мела гэтую ядерную зброю, то ситуации пагрозы незалежности не было. Ядерная зброя в руках диктатора, она вельмі многое меняе. Вот гэтым пальцем я голосовал за вывод ядерной зброи. Я думаю часам, что я б его отсек. 90-е forever. Ці трэба было выводзіць з Беларусі ядерную зброю? У пачатку 90-х гадоў Верховны Сад Беларусі 12 склікання прагаласаваў за вывод з тэрыторыі Беларусі ядернага ўзбраення. Я нагадаю, што на момант распаду СССР у 91 годзе 4 рэспублікі мелі ядерны арсенал. Гэта Расійская Федэрацыя, гэта Украіна, гэта Беларусь і Казахстан. Не сакрэт, што заходнія палітыкі, найперш амерыканскія, глядзелі ў свой час у 90-м годзе, у 91-м да абвяшчэння незалежнасцяў на вось гэты працэс суверэнізацыі вельмі насцярожана, і будзем казаць так, за выняткам прыбалтыйскіх рэспублік не падтрымлівалі яго, пераважна з адной прычыны. Яны вельмі баяліся, што вось гэты ядерны арсенал ён распаўзецца, як яны казалі, па нацыянальных кватэрах, і ну просто натуральна, што лепш трымаць пад кантролем, гэта пад адным кантролем, чым, скажем, будзе 4 гаспадары. Але вось Беларусь у вялікім разе, у адрозненне ад Украіны, дзе былі спрэчкі, Беларусь фактычна адразу пагадзілася, дэкларавала, што яна без усялякіх умоваў, без выстаўлення усялякіх умоваў адмаўляецца ад гэтай ядернай зброі, ну фактычна як знак добрай волі. І мы тады разлічвалі на тое, што гэты жэст будзе вельмі прыязна ўспрыняты светам, і ўжо не кажучы пра тое, што, канешне, не верылася, што хтосьці можа пасягаць на суверэнітэт за выключэннем аднаго чалавека. Пазняк казаў, што гэта справа вельмі непростая. Тым не менш, такое рашэнне было прынята. Юра, правильно 100% тады гэта было зроблена? Я все-таки лічу, што правильно, ну, як бы з некалькіх прычынаў. Па-першае, ціск быў аказаны тады беспрэцэдэнтны. І прычым, як бы ён быў аказаны не ў поўнай ступені, там яшчэ быў агромны ресурс, потому что ціск, вельмі моцны ціск, мы с тобой это памятаем па Верховным Савеце, ціснулі, конечно, в основном американцы. Потому что для іх ввогуле як бы і сам этот распад Савецкага Саюза выглядаў вельмі небяспечным працэсам. А калі яшчэ эти кавалкі Савецкага Саюза будуць ядернымі, это выглядала як катастрофа. Але магчыма, калі б як бы іх ціск не дапамог, магчыма, магла б включыць свае, так сказать, мускулы, которые тады ў Расіі былі не надо, але Расія включыць. Таму што гэта распаўзанне і ёй бы не вельмі падабалася. Яе проста роля як бы не спатрэбілася ў той сітуацыі, хаця я кажу, там ресурс быў. І этому ціску супрацьстаяць было цяжка. Але калі казаць па сутнасці, то тут, ведаеш, сітуацыя такая. З аднаго боку, ну да, вот зараз бы была у Беларусі ядерная зброя. Ну і все размовы там пра аншлюс, пра зялёных чалавечкаў, пра іншае, ну, зразумела, як бы они выглядалі бы ў іншым ключі, і нікому бы не прыйшло ў галаву, магчыма, так сказаць. Вось я пра гэта і кажу. Між іншым, але, Сергей, але я бачу і іншае. Ядерная зброя в руках диктатора, она вельмі многое меняе. Она могла менять и размовы Беларуси, ядерной Беларуси, с Польшей, с Литвой. Зараз они боятся только ядерной станции, и мы бачим их реакцию. А уяви себе, вот в руках у диктатора натуральная, у Лукашенки, да, натуральная ядерная зброя. И тут, так сказать, там станция взорвется, не взорвется, а на кнопочку, дорогие литовские браты, мы можем нажать. Вот, так что... Як бы, што Бог не робіць, все да лепшага. Вот я лічу так. Так, ну вось давай я выступлю, так бы мовіць, у ролі адваката д'ябла. Хаця, вот, мушу прызнаць, што ў 90-м годзе гэта былі мае радкі, ну я іх фармуляваў у дэкларацыі аб суверэнітэце пра Беларусь.
што это будзе без'ядерная зона, так сказать, там потым іх прагаласавалі ў некалькі трансфармальным варыянце. Я таксама быў, як і іншыя дэпутаты апазіцыі, за выключэннем Пазняка, за безумоўны, без усялякіх умоў вывад ядзернай зброі. І вот гэтыя твае тэзісы пра ядзерную зброю ў руках дыктатара, в руках Лукашэнкі я б цалкам падтрымаў і падтрымліваў, скажем, 96-м, 7-м годзе, 8-м, але прайшло 20 гадоў, што змянілася. Лукашенко як быў прэзідэнтам, так ён і застаўся прэзідэнтам з ядзернай зброі, без ядзернай зброі. Але я зараз гавару пра суверэнітэт, але Беларусь так ці інакш знаходзіцца пад пагрозай, як ты выказаўся, сам аншлюса. Вот я цалкам перакананы, што калі б Беларусь мела гэтую ядзерную зброю, то сітуацыі пагрозы незалежнасці не было б. Былі б іншыя пагрозы. Магчыма, нават больш такія небяспечныя, чым мы сабе можам уявіць, але вось гэтай пагрозы не было. Натуральна, мы вядзем гэтую з табой дыскусію, скажем так, у абстрактным выглядзе. Да, у абстрактным выглядзе, бо, скажем, Станіслав Станіславович Шушкевіч, які быў вялікім прыхільнікам і застаўся гэтага вываду, сказаў бы, што хлопцы, там, Юры, Сергей, пачакайце, у мяне, сказаў бы Шушкевіч, я гэта бачыў на ўласныя вочы, вось у Шушкевіча стаяў каля стола тэлефон, чырвоны тэлефон, под таким пластиглазовым колпаком. Я неяк спытаў, а што? Он говорит, это телефон прамой сувязі з Ельциным. Кажу, а вы по ВЧ не можете позвонить? Могу, але гэта так званая ядерная кнопка. Калі быў бы ядерный удар, то вот, мы б созвонились, там Назарбаев, я, Кравчук и так далее. То есть кнопка была у Ельцина. У нас, у Шушкевича гэтай кнопки не было. Гэта вельмі важны момент. Гэта вельмі важны момент. Это хутчэй як бы аргумент можа супраць цябе ў тым сэнсе. Аргумент супраць мяне, зараз я яшчэ адзін прывяду аргумент супраць мяне. Супраць гэтай пазіцыі, скажем так. Другое, само па сабе утрыманне ядзернай зброі гэта вельмі дарагое задавальненне. Гэта мусяць быць спецыялісты, мусяць быць пэўныя тэхналогіі і гэтак далей. Але нават калі адкінуць вот гэты вот фактор, скажем так, абароны суверэнітэту, нават вот я так думаю, што варта было, трэба было, конечно, выводзіць ядзерную зброю, але не на тых умовах, як мы зрабілі, вот наце аддавайце. Давайце мы вам яе забярэм, а каму перадалі? А перадалі яе Расіі. І ўпершыню, вот скажем, зараз, да гэтага часу спецслужбы КГБ заўсёды кантралявала ЦК КПСС. Зараз мы бачым, упершыню Расію кантралююць афіцеры спецслужб, Путін і гэтак далей, прычым у іх ядерный арсенал. У Украины было больше оснований как-то потребовать что-то за это ядерное оружие. Понимаете, больше оснований. И я даже своим поведением, Кравчук фактически упрекал меня, понимаете, может негласно, за то, что ядерное оружие, вот я сказал, так вот выведем. А другое, что я скажу, что, можно было погандлявацца. Вы хотите, каб мы вывели ядерную зброю? Вы знаете, мы так само гэтага хочам. Але вот дайте нам 2 миллиарда долларов не кредиту, а дапамогі. Вы ж даеце России 6 миллиардов. Дайте нам. Не мы хотели гэтай зброю сюды, не нам яе навязали. Так сказать, мы весь час были под погрозой. Зараз гэта может быть адзінае, что мы можем, чым мы можем просто купить себе некалькі там 5, 6, 7 гадоў рэформаў. Дайте нам гэтыя грошы. Мы выведем. Вот так вот, напэўна, трэба было ставіць пытанне. Был один момент, что, правда, не 2 и не 3 миллиарда, а только 1, але яго Беларусь все-таки атрымала. Атрымала пазней, значна пазней, і атрымала як бы ўскосна. Калі ўжо зброя была цалкам выведена, это была выведена, здаецца, в 96-м годзе. У лістападзе 96-го. Якраз супала між іншым з рэферэндумам. Так вот, пасля гэтага адбыўся з Расіяй так званы нулявы варыянт. Бо як бы гэтыя ракеты утрымлівалі ядерную начинку. І вот за гэтую начинку Беларусі быў дараваны доўг, а на той час ужо назапасіўся за 4 гады незалежнасці, назапасіўся доўг $1 мільярд. Па тых часах это было вельмі шмат, это і зараз, в принципе, шмат. Вот. І Россия, причем это было международное пагадненне, то есть со згодай з американцами, Россия фактически даравала Беларусі гэты $1 мільярд.
То есть он был списаны за вот это ядерное паліва. Так что нельзя сказать, что Беларусь уже зусім абсолютно ничего не атрымала. Вот прынамсі этот миллиард атрымала. Але ведаеш, Сергей, тое вот, что ты кажешь, а вот добро было пагандлявацца, ты сам описал контекст того часу. И я додам, магутны ціск Злучаных Штатаў. Фактычна Украіны адсутнасць якога бы ты ни было дыпламатычнага палітычнага досведу ў яе эліты. Амаль агульная пазіцыя фактычна ўсяго грамадства і ўсёй эліты. Ты вот сказаў, вот Пазняк там выказваўся, што не все так просто. Но он это выказывался в вашем коле, он это не с трибуны выказывался, и он один выказывался. Не, неправда. Он выказывался и не только в нашем коле, он выказывался довольно активно. Были интервью, были его выказывания, и он не говорил, что мы обовязково повинны покинуть и быть ядерной державой. Але вось он как раз ставил питание, что давайте подумаем про умов. Ведаешь, Юрий, а вот коли пригадываю, вот гэтым пальцем я голосовал за вывод ядерной зброи, я думаю часом, что я б его отсек, коли вернуться на 25 годов назад, на 30 годов назад. Значит, бы ты іншим пальцем проголосував. Пальцем было шмат. Але я переконаний, так зробити, як ми зробили, вот просто думаючи, що нас інше оборонять. Але погодіться з тим, що великі країни, скажем, Злучені Штати Америки, Великая Британія, я вже не кажу про Росію, якраз своє обязательства паводле Будапештскага мемарандума, які гарантаваў павагу незалежнасці. Вось пасля 2014 года, калі Россия аннексавала украинский Крым, все ж таки не выканали, правда? Бо ты... Неправда. Як это неправда? Что ты... Неправда. Ты лічыш, что гэта сухие пайки, якія Обама даў украинской армии, это вот плата за вывод ядерной зброи? Я лечу, Сергей, что... это не я лечу, это так американцы лечат. Что Будапештский протокол яны не ўспрымалі як абавязковае юрыдычнае абавязательства рабіць што б то ни было. Яны, дарэчы, зыходзілі з літары гэтага протокола. Калі ўжо мы улазім в дэталі, слово гарантыі там было толькі напісана в загалоўку. А ў тэксце, што павінны зрабіць краіны ў выпадку скликать Раду бяспекі. Они скликали. А формулёўкі кшталту 5-го артыкула НАТО, что мы окажем краіне, на якую ажыццёўлены напад, военную дапамогу, там и близко не было в этом протоколе. Юра, але гэтай краіны, я маю на увазе Украіна, якая подписывала, а потом долучиліся Казахстан, Беларусь, конечно, успрымалі гэта інакш. Што ж, з гэтага мы можем зрабіць выснову, что не так все просто у свеце, і так ці інакш палітыкі, перш чым прымаць нейкія рашэнні, все ж таки павінны думаць пра тое, як гэтыя рашэнні могуць праз 20 гадоў абернуцца. Іншая справа, што ў жыцці так не атрымліваецца, мне вельмі падабаецца пагаворка. Што тут пра 20 гадоў мы гаворым, калі вось пагаворка, што калі хочаш насмяшыць Бога, раскажы яму пра свае планы на заўтра. «90-е Forever».